Рады вітаць вас у нашым добраранку. Салют усім! Ой, прабачце. Дзяўчынкі, што з вами? Ой, ну зноў. Да адчапіся ты. Усё з-за вас! Я ведаю, чаму мы з Касей усю раніцу пазяхаем. І я таксама. Таму што мы з Касей учора пазней звычайнага спаць пайшлі. Але ў нас была ўважлівая прычына. Мы рыхтаваліся да конкурсу. А вось чаму ты, Лесік, пазяхаеш? Можа, таксама позна лёг спаць? Не, я заўсёды кладуся спаць у адзін і той жа час. А чаму тады пазяхаеш? А на гэта ёсць навуковае тлумачэнне. Няўжо пазяханне гэта нешта навуковае? Вядома, аказваецца, што пазяханне даволі прычэпістая рэч. Ой, яшчэ адзін разочак. Прабачце, калі ласка. Калі адзін пазяхае ў пакоі, другі адразу ж пачынае пазяхаць у адказ, а потым трэці і чацвёрты. Сябры, і вы таксама зараз пазяхнулі. Толькі, калі ласка, прыкрывайце ротик далонькай, калі пазяхаеце. Гэта правіла выхаванасці вось. Лічуць, што такая асаблівасць людзей пайшла здаўна. Яшчэ з тых часоў, калі яны жылі вялікай грамадой у пячорах. Пакуль што не вельмі разумею, пра што ты. А пра тое, што людзі ў старажытнасці клаліся спаць адначасова, калі сонца садзілася, і прачыналіся таксама ўсе разам з усходам сонца. І пазяханне было сігналам да сну? Менавіта так. Гэта быў знак, што трэба класціся спаць. І ўсе хутка перадавалі адзін аднаму гэты сігнал. А я ведаю яшчэ адзін сігнал, які можна перадаваць адзін аднаму і пры гэтым паляпшаць настрой. Ой, ну гавары хутчэй. А яшчэ лепш мы адразу пачнем яго перадаваць. І гэта усмешка. Калі я усміхнулася, я дару сваю усмешку вам. А вы дарыце сваю таму, хто зараз побач з вамі. Абмяняліся усмешкамі і цудоўным ранішнім настроем. А цяпер можна і мультфільм паглядзець. Цікава, а што можна зрабіць, калі настрой, згубіўся? Трэба яго хутка-хутка знайсці. Як вы лічыце, сябры, дзе неабходна шукаць добры настрой? У кожнага свой спосаб. Я настрою ніколі не губляла, таму мне яго і не трэба шукаць. А як у цябе, Беятачка? У мяне іншы раз настрой знікае. І дзе ты яго шукаеш? А мой спосаб музычны. Ты пачынаеш іграць на раялі. Так, іграць на раялі я магу бясконца. І ад гэтага ў мяне настрой заўсёды паляпшаецца. А калі трэба вывучыць якую-небудзь складаную п'есу? І ты паўтараеш адзін і той жа ўрывак некалькі разоў. Гэта і цудоўна. Калі атрымліваецца нешта складанае, мне становіцца вельмі радасна. А я люблю спяваць. Спачатку спяваю сумныя песні, а пасля пачынаю ўспамінаць больш вясёлыя. І настрой сам сабой паляпшаецца? Так, музычны спосаб цудоўна дзейнічае. А мне вельмі падабаецца спяваць вясёлыя народныя песні. Кася, а ты якія песні спяваць любіш? Я? А я больш люблю танцаваць. Тэнц, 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 тэнц. Вось бачыце, у нас быў добры настрой, а стаў яшчэ лепшы. І ўсяго толькі трэба ўспомніць што-небудзь прыемнае і вясёлае. Толькі паабяцайце, што не будзеце так смяяцца падчас заняткаў. На занятках, сябры, вельмі уважліва слухайце настаўніка ці выхавацеля. А вось на перапынках можна смяяцца, спяваць і танцаваць. Давайце мы зараз зробім невялікі перапынак і паглядзім мультфільм. Давайте. А як вы лічыце, у якой частцы свету жывуць самыя вясёлыя людзі? Мне здаецца, што яны жывуць у цёплых краінах, там, дзе заўсёды летняе надвор'е. Напрыклад, у Бразіліі. Хутка ў Бразіліі пачнецца карнавал. Гэта сапраўднае свята, якое доўжыцца некалькі дзён. І ў ім могуць удзельнічаць усе жадаючыя. Трэба толькі падрыхтаваць карнавальны касцюм і танец. І абавязкова мець пры сабе пазітыўны настрой. А я лічу, што самыя добрыя і вясёлыя людзі жывуць у нас, на Беларусі. І мы можам запрасіць сяброў з усіх куткоў свету. І з Бразіліі таксама. Ага, на нашу масленіцу. Правильно! Пачастуем усіх рознымі блінамі, прапануем дранікі і навучым беларускім танцам. А потым прапануем
спрабуем паглядзець самыя знакамітыя мясціны Беларусі. А мне здаецца, што нашы гледачы могуць стаць сапраўднымі экскурсаводамі па цікавых мясцінах. І гэта не абавязкова будуць музеі і замкі. А я магу запрасіць гасцей у наш двор. Там так утульна і прыгожа. У дабраранкаўскім двары і арэлі, і горка вялікая, і ўсё, што падабаецца дзецям. А зусім хутка на клумбах з'явяцца прыгожыя кветкі. О, а я хочу загадаць вам загадку. Як вы лічыце, якая кветка падабаецца мне больш за ўсе астатнія? Тут можа быць шмат варыянтаў. Кася, ты дай падказку нашым гледачам. Моя любимая кветка можа быць самых розных колераў. Па легендзе на ўсходзе такія кветкі маглі квітнець толькі ў садах султана. А зараз? А зараз такую прыгожую кветку можна знайсці паўсюль. І ў некаторых краінах нават праводзіцца свята ў гонар гэтай прынцэсы расліны. Здаецца, я пачынаю здагадвацца. А вы, сябры? Ха, хутка мы будзем віншаваць усіх дзяўчынак, матуль і бабуль са святам 8 сакавіка і дарыць ім букеты гэтых кветак. Усе здагадаліся, якая кветка мне падабаецца больш за астатнія. Нашы сябры падказваюць, што гэта тюльпан. Правильно! І на клумбе ў нашым двары я заўсёды высаджваю тюльпанчыкі розных колераў. Сябры, а ў вас ёсць свая клумба ці вазон? Калі яшчэ не, абавязкова папрасіце дарослых вам дапамагчы. Вы станеце больш адказнымі і самастойнымі, калі будзеце за раслінай даглядаць. Не забывайцеся паліваць яе, рыхліць зямлю і нават размаўляць з кветкай. А калі яна падрасце і зацвіце, вы так будзеце радавацца. А потым можаце зрабіць фота сваёй кветачкі і даслаць нам. Разам палюбуемся. Адрас памятаеце? Ха, мы нагадаем. 220 114, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9. Праграма «Добраранак». Ці скарыстайцеся электроннай поштай dobraranok.tv@gmail.com. Дзяліцеся з намі сваімі дасягненнямі. Нам будзе вельмі прыемна атрымаць ад вас ліст з фотаздымкамі і малюнкамі. А зараз давайце паглядзім яшчэ адзін мультфільм. А давайте пагуляем у кветкі. Гэта як? Адзін з нас будзе загадваць якую-небудзь кветку, успамінаць загадкі і легенды пра гэту расліну, а ўсе будуць разгадваць. А потым другі загадвае? Так, згодныя? Я вельмі люблю такія прыгожыя гульні. Дзяўчынкі, прабачце, але калі мы зараз распачнем гульню, мы можам спазніцца на заняткі. А вось спазняцца я не люблю. А што ж рабіць? Прапаную пагуляць адразу пасля заняткаў. І не забывайцеся, сябры, пасля школы пабегаць па вуліцы і падыхаць свежым паветрам. Гэта для таго, каб вы былі здаровымі. І нагадваем, што кожную раніцу мы сустракаемся зранку. У нашым добраранку! Будзе як заўсёды весела.